86 автомагазинаў абслугоўваюць 2000 малых населеных пунктаў Магілёўшчыны. Гэты сацыяльны праект «Белка Абсаюза» забяспечыць таварамі першай неабходнасці жыхароў аддаленых вёсак, дзе няма стацыянарных магазінаў. Аўталаўкі працуюць у любы сезон і пры любым надвор'і. Прыязджаюць нават туды, дзе жывуць усяго 2-3 чалавекі. Гэта вёска Каменка, адзін з маланаселеных пунктаў Магілёўскага раёна. Праўда, у сезон колькасць жыхароў павялічваецца ў разы. Прыязджаюць у бацькоўскія хаты пенсіянеры з горада. Да прыкладу, Святлана Станіславаўна жыве ў Ленінградскай вобласці, а тут летам даглядае спадчыну і вельмі ўдзячна за работу аўталаўкі. Всё, што хочаш, купіш, недорага. Нам нравится. Все есть, все отлично. И продавец относится очень хорошо, замечательно все. Очень-очень хорошая обстановка. Вот. Чтоб у нас кто ругался с продавцом, ни в коем случае. Продавец Святлана Крот по гэтаму маршруте працуе каля 20 гадоў. Кажа, усе спажыўцы для яе нібы родныя бабулі і дзядулі. Калі забыліся, што набыць, заўсёды падкажа. А каму з вяскоўцаў захацелася чагось асаблівага, тэлефануюць. Нядаўна ў вёску па заяўцы аўталаўка газавую пліту прывезла. Пастаянна на телефоне з людзьмі работаеш. Кажды хочет што-то асобнае. Вот сейчас картошку. Возим, пока нету своей, и морковка, и лук, все есть. И мороженое. И сильногабаритное у нас отдельно. Тогда я беру заявку, и потом привозят. Крупногабаритная отдельная машина привезет. Аўтамагазін інакш называюць міні-маркетам на колах. Ён аснашчаны некалькімі халадзільнымі камерамі і терміналам. Очень удобно. Если мы раньше еще в город ездили за наличкой, то сейчас и наличка нам не нужна. У нас очень хорошо работает у нее. Терминал. В таком маленьком объеме мы все время удивляемся, что есть все. И курица, и рыба, и хлеб не один сорт, и молоко, и творог, и все. Нас все очень устраивает. У вёску аўтамагазін прыязджае па графіку 2 разы на тыдні. За дзень машына абслугоўвае 10 населеных пунктаў і прабягае мінімум 100 кілометраў. Мы понимаем социальную значимость этого проекта. И несмотря на то, что он экономически неэффективный, мы единственное продолжаем обслуживать сельское население даже в тех малых населенных пунктах, где проживает до 5 человек. Таких у нас свыше 500 населенных пунктов. А усяго Магілёўскі аблспажыўсаюз обслуговывает 2000 маленьких вёсак, у яких живе 36 тысяч человек, у основным пожилые люди. Многие населенные пункты отдаленные с тяжкими дорогами. Однако аўталаўка доставляет продукты при любых умовах надворья. Татьяна Сергійчык, Дзяніс Жавіна, Навіны рэгіёна.